Навіны дня по-беларуску і без цэнзуры. У студыі Вольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў. Коронавирус б'е не только по людях. Предприятия почти в половине Китая работают не в полную силу. Ці захварэе таксама і эканоміка Беларусі. Кошт вышэйшай адукацыі стаў яшчэ вышэйшы. Договор подписывался на одну стоимость, и сейчас она совсем другая. Лукашенко у Египте. З якой мэтаю? Оккупация моря за нас за всех, это точно. Коронавірус ударыў не толькі па здароўю людзей, але і па эканоміцы Кітаю. Прадпрыемствы не працуюць напоўніцу. Пад ціскам уладаў прамысловыя гіганты паволі спрабуюць аднавіць вытворчасць і аслабіць абмежаванні на перасоўванне людзей ды транспарту. Спад кітайскай вытворчасці пачаў адбівацца і на беларускай. Чаго чакаць далей, распавядзе Ярослаў Стешак. Звесткі аб барацьбе з коронавірусам нагадваюць зводкі з лініі фронту. Штодня паміраюць людзі, але ёсць і тыя, каго вызвалілі з палону хваробы. На сёння афіцыйна хвароба пацверджаная ў 75 тысяч асобаў. Памерлі больш за 2000 інфікаваных, аднак выздаравілі больш як 15 тысячаў. Перадусім пацярпеў Кітай і кітайская гаспадарка. Сегодня предприятия почти в половине Китая работают не в полную силу. Если мы посмотрим, сколько они вообще дают ВВП Китая, это почти 60-65%. Очевидно, что многие эти предприятия не запустятся в полную меру до конца февраля, возможно, даже до середины марта. COVID-19 здолеў трапіць яшчэ ў 25 краінаў свету. У Беларусь забойчая хвароба не прыйшла, але ўжо адгукнулася на эканоміцы. Першымі гэта адчулі салігорцы, бо ўпаў попыт на калійныя угнаенні на ключавым для Беларусь-калію китайскім рынку. В конце прошлого года у директора Беларусь-Калия спрашивали, когда будет контракт с Китаем на поставку калийных. Он говорил, что точно в 2020 году, а сроки он не называл. Все ожидали, что контракт будет и в конце 19-го, но его не было. Беларусы больш купляюць кітайскага, чым кітайцы беларускага, а некаторыя беларускія вытворцы крытычна залежаць ад кітайскіх камплектуючых і сыравіны. Праз тое, што кітайскія партнёры не выходзяць на працу, зрываюцца або затрымліваюцца пастаўкі тканіны для лёгкай прамысловасці, дэталяў для зборкі электронікі ды аўтабудаўніцтва. На заводе BLG запэўніваюць, што складскіх запасаў хопіць надоўга. Праца ідзе паводле плану, але і канца краю эпідэміі ў Кітаі пакуль не бачна. Китай был привлекателен своей ценой на комплектующие, на то же сырье. Если альтернатива была бы, грубо говоря, где-то ближе, но дороже, то это уже сказывается на цене конечного продукта. Затрымкі кітайскіх паставак на месяц-другі адаб'юцца падаражэннем тавараў па ўсім свеце на 5, а то і 15%, кажа расійскі ўсходазнаўца Алексей Маслаў. От остановки китайских предприятий пострадают абсолютно все страны, все люди без исключения. Каждый просто в своем объеме. Пакуль інвестары выводзяць з Кітаю гандлёва-вытворчыя ланцугі, краіны свету ставяць бар'еры для магчымых носьбітаў коронавірусу. Расія забараніла ўезд грамадзянам Китаю, але з вялікім шэрагам выключэнняў. За исключением деловых и гуманитарных виз, а также видов на жительство в Российской Федерации. То есть туристические, рабочие, частные визы въезжать не могут. Но транзитом как? Если он прибывает в аэропорт, грубо говоря, исследует в третье государство, вопросов нет. А если он въезжает сюда и потом скажет, что транзитом я, там, к примеру, в Украину еду или в Латвию там, наземным транспортом, то нет. У Беларусь китайцы могуць прыязджаць без абмежаванняў, але ўсе, хто быў у Кітаі апошнія 2 тыдні, мусяць прайсці бясплатнае лабараторнае абследаванне ў паліклініцы паводле месца жыхарства або адразу на памежных пунктах. Ярослаў Стешык, Белсат. У Беларусі і Егіпта вялікія сумесныя перспектывы, лічыць Александр Лукашенко. Беларусь мае намер развіваць прамысловую кааперацыю з Егіптам і выходзіць на рынкі іншых краінаў Афрыкі, заявіў Лукашенко пасля перамовы з прэзідэнтам Егіпту Абдель Фатахам ас-Сісі. Мінск разлічвае прасоўваць у Егіпце высокатэхналагічную прадукцыю і ствараць супольныя прадпрыемствы. Між іншага, Беларусь мае намер паўдзельнічаць у стварэнні асаблівай эканамічнай зоны Суэцкага каналу. Паводле
прэс-службы кіраўніка краіны гэтаму пытанню надалі асаблівую ўвагу падчас перамоваў. Кіраўнік Беларусі прыляцеў у Каір з двухдзённым афіцыйным візітам. Адначасова ў сталіцы Егіпту адбываецца першае паседжанне Беларуска-егіпецкага савету дзелавой супрацы і супольная выстава навуковых і прамысловых дасягненняў. Не з новага навучальнага года, а з 1 сакавіка галоўны універсітэт краіны павысіць кошт навучання. Заплаціць за адукацыю ў Белдзяржуніверсітэце давядзецца на 12% больш. Узняліся цэны і ў шэрагу іншых універсітэтаў на 6–10%. А гэта значыць, што навучэнцам трэба выкласці з кішэні ў сярэднім яшчэ па 500 рублёў. А што наўзамен атрымаюць студэнты? Юлія Цяльпук высвятляла. Вучыцца і яшчэ раз вучыцца, плаціць і яшчэ раз плаціць. Не дачакаўшыся новага навучальнага году, вядучы універсітэт краіны БДУ узняў кошты на навучанне на 400–500 рублёў за год. Договор подписывался на одну стоимость, и сейчас она совсем другая. Вот в Институте бизнеса была такая же проблема, что там повысили просто плату, и как бы это не оговаривалось. Есть фраза «бедные студенты», да? Как бы она частично правдивая, мне кажется, вот. И повышение как бы на 400 рублей, это, ну, как ни крути, деньги небольшие. Грустно, обидно. Навучацца даражэй студэнты БДУ пачнуць ужо з 1 сакавіка, пастановаю ад 17 лютага. У сувязі са зменамі умоваў аплаты працы бюджэтных арганізацыяў і на падставе зробленых падлікаў. Міністэрства адукацыі, якому належыць 21 з 51 вышэйшай навучальнай установы, раз ужо ўздымала кошты ў сваіх ВНУ, але перад акадэмічным годам на суму да 300 рублёў. Тады максімальная аплата за год на юрфаку БДУ вырасла да 4200 рублёў. Ад 1 сакавіка яна павялічыцца яшчэ на 370 рублёў. Дзе ўзяць? Можно пойти на работу, например, не знаю, или как-то самим тоже, опять же, пойти тоже на работу, помогать родителям как-то. Я не работаю, я не могу оплачивать. И родителям тяжело. И не понимаю смысл повышения обучения, если оно же не поменялось, оно лучше не стало. Аналітык БІС Вадзім Мажэйка кажа, кошты на адукацыю растуць ва ўсім свеце. Кошты на добрыя англійскія ці амерыканскія універсітэты, яны таксама вельмі высокія ў параўнанні ў тым ліку нават з сярэднімі заробкамі ў гэтых краінах. Заўсёды, канечне, пытанне ў якасці і ці беларускія універсітэты забяспечваюць ту якасць, якая блізка да іх высокіх коштаў, напрыклад, у параўнанні з іншымі універсітэтамі ў нашым рэгіёне. Калі казаць пра БДУ, то гэта 24 факультэты і 278 спецыяльнасцяў. Пра ролю універсітэту летась сказаў ягоны рэктар Андрэй Кароль. Сегодня каждая шестая докторская диссертация, которая защищается в стране, она защищается, в общем-то, в Белорусском государственном университете. Што дае гэтая статыстыка выпускнікам БДУ, які лічыцца лепшым, і іншым прэстыжным ВНУ краіны, якія таксама ў лютым паўздымалі кошты на навучанне на 6–12%. Вроде бы у нас сокращается студенческий контингент. У нас вот за последние буквально там 10 лет он сократился на 45%. Очень сильно. Но при этом у нас и расходы государства в расчете на одного студента сократились на 25%. Пры гэтым кадравыя агенцыі наракаюць, што доля выпускнікоў, якія адпавядаюць патрабаванням працадаўцаў, не дацягвае і да 10%. На мадэрнізаванне сістэмы адукацыі ў 2015 годзе Беларусь узяла ў Сусветнага банку $150 мільёнаў крэдыту і рыхтуецца ўзяць яшчэ 110 мільёнаў. На гэтыя грошы ўлада мае у тым ліку спыніць социальную неровность у адукации, лічыць эксперт. Это и сельские школьники, и люди из семей с низким социально-экономическим статусом, и люди с инвалидностью, и многие другие. И даже вот сироты, которые вроде бы имеют определенные льготы, на самом деле как бы ими воспользоваться не могут. Доступнасць ільготаў і коштаў на адукацыю нават не фігуруе ў пералічаных 3 гады таму Мінадукацыі на рамках адукацыйнай палітыкі да 30-го года. Той же рэктар БДУ летась прызнаў падчас аднаго з семінараў. Одна из фундаментальных, наверное, таких проблем, которые стоят вообще в образовании, думаю, вы согласитесь со мной, это проблема каково соотношение дать и вырастить. Вырастить в ученике – это значит стать на совершенно иной полюс, это значит создать условия. На платных умовах у гэты навучальны год увайшлі больш за палову студэнтаў – 28 тысячаў, пры агульнай колькасці – 54 700. Адзіны плюс для гэтых маладзёнаў бадай што ім удасца. Адзіны плюс для гэтых маладзёнаў бадай што ім удасца адкупіцца ад прымусовага размеркавання. Юлія Цяльпук, Белсат.
Працягваем выданне аб'ектыву з іншымі тэмамі. Беларусь падрыхтавала справаздачу ў Арганізацыю Аб'яднаных Нацыяў пра выкананне Канвенцыі о правах людзей з інваліднасцю. З ёй азнаёміліся незалежныя беларускія эксперты і самыя людзі з інваліднасцю, ды вымушаныя былі падрыхтаваць альтэрнатыўную справаздачу. Што ж утрымліваюць старонкі афіцыйных дакументаў і чаго там не аказалася, высвятляла Ксенія Тарасевіч. Людзі з інваліднасцю сутыкаюцца з праблемамі ў Беларусі, калі справа датычыць не толькі безбар'ернага асяроддзя. Складанасці ў працаўладкаванні, недахоп грошай і летні штодзённая дыскрымінацыя – вось няпоўны спіс праблемаў. А часам іх нават пазбаўляюць інваліднасці. У Святланы з дзяцінства вельмі слабы зрок. У яе мінус 12 і без адмысловых лінзаў яна не бачыць нічога, нават на адлегласці выцягнутай рукі. Такого расстояния вашего лица я не вижу. Я вижу, что сидит человек, но я не вижу, кто это. До 25 гадоў у дзяўчыны была бестэрміновая трэцяя група інваліднасці. Год таму на камісіі гэтую групу ў яе знялі. Прычым, паводле Святланы, нават без абследаванняў. Вот они посмотрели карточку, сказали, что никакого лечения вы не получаете, значит, вам ничего не надо. Ну, в общем-то, все. Инвалидность больше вам не положена, до свидания. Я начала с ними спорить, они сказали, а мы ничего не можем сделать, у нас нормативные документы, у нас госпрограмма сокращения пенсии и пособий. Паводле адмыслоўцы, такая ситуация для Беларуси типовая. Участились нам жалобы, обращения людей, у кого была признана инвалидность с детства. И, повторюсь, это очень разное. Это не какая-то одна из форм инвалидности. Беларусь ратыфікавала Канвенцыю о правах людзей з інваліднасцю ў 2016 годзе і, згодна з працэдурай, падрыхтавала справаздачу ОАН аб яе выкананні летась. У ёй, кажуць адмыслоўцы, гаворка перадусім пра інфраструктурныя змены. Альтэрнатыўную справаздачу падрыхтавалі 8 праваабарончых арганізацыяў. Даклад праваабаронца фокусуецца на неразвязаных праблемах і канкрэтных жыццёвых ситуациях. Это совершенно обычная практика распространенная, когда к докладам государств поступает 1, 2, 3 десятки других докладов. Причем доклады могут быть, нет определенной основной формы для кого-то доклада, да, то есть доклад может любая организация, любой даже человек написать, подготовить и прислать, и комитет будет его рассматривать. Сярод іншых праблемаў, закранутых у справаздачы, даступнасць інфармацыі, ўзаемадзеяння, а не толькі безбар'ернае асяроддзе. Закранулі і правы дзяцей ды жанчын з інваліднасцю, ахову здароўя. Асобная ўвага надавалася пытанням дзеяздольнасці, кажа прадстаўніца Беларускай асацыяцыі дапамогі дзецям-інвалідам і маладым інвалідам. Нет альтернативы психоневрологическим интернатам. Конвенция, безусловно, 19-я статья Конвенции призывает государства, участников к тому, чтобы создавать альтернативные формы проживания, вводить институт персонального ассистента и так далее. Да? То есть мы об этом пишем, пока этого нет. Праваабаронцы накіруюць альтэрнатыўны даклад у камітэт правоў людзей з інваліднасцю ААН. Чакаецца, што яго разгледзяць увосень. Ксенія Тарасевіч, Белсад. Ёсць і яшчэ адна катэгорыя людзей, якой прыдалася б дапамога дзяржавы. Гаворка пра былых вязняў. Амаль 40% з іх вяртаюцца за краты, бо на волі не маюць падтрымання. У Мінску грамадскія актывісты зладзілі адмысловы семінар, на якім апавялі, што трэба зрабіць, каб адны паўторна не траплялі за краты, а іншыя не пакутавалі ад дзеянняў злачынцаў. Галіна Бакунчык. Віктор Сыч адбыў 5 гадоў турмы і выйшаў на волю яшчэ ў працаздольным 55-гадовым узросце. Аднак працаўладкавацца не здолеў, а бацькоўская хата ў вёсцы заняпала. І ўжо 15 гадоў ён не мае ні пенсіі, ні жылля. Харчуецца ў сталоўцы для бездомнікаў. Хотел устроиться автослесарем, потому что у меня есть сейчас шоферские права. Ну, меня не брали, потому что уже возраст, как бы молодые нужны были. И меня не брали на эту работу. Адсутнасць працы, жылля і страта сям'і сярод прычынаў рэцыдыўных злачынстваў. Колькасць зняволеных у Беларусі складае больш за 30 000 чалавек. Гэта насельніцтва сярэдняга раённага цэнтру. І перад кожным па вызваленні паўстае пытанне: як пачаць жыццё з нуля? Сярод еўрапейскіх дзяржаваў Беларусь краіна з адносна вялікую колькасцю зняволеных. Паводле апошніх звестак Міжнароднага цэнтру турэмных даследаванняў на 100 000 насельніцтва ў Беларусі сёлета прыходзіцца больш за 340 вязняў. Не таму, што мы такая крымінальная краіна, а таму, што па пэўных нормах беларускага заканадаўства у нас людзі, якія альбо асобы, якія здзейснілі эканамічныя розныя непрыгожыя рэчы, яны таксама трапляюць у турму.
таму, што, напрыклад, не практыкуецца ў шмат якіх еўрапейскіх краінах. Паводле афіцыйнай статыстыкі, сярод пакараных зняволеннем каля 70% людзі ва ўзросце да 40 гадоў. 90% вязняў маюць узрост да 50 гадоў і каля 10% старэйшыя за 50. Таму атрымаць адукацыю ці прафесійныя навыкі за кратамі для многіх магчыма змяніць сваё жыццё на волі. Такія адукацыйныя праграмы прапановае нямецкая асацыяцыя народных университетов у Беларуси. Восстановление каких-то социальных отношений, социальных связей, восстановление родительских отношений, потому что люди долгое время находятся, скажем, вне семьи, и эти связи теряются, утрачиваются. Это вопросы, связанные с поиском работы, с трудоустройством. Найбольш эфектыўным навучанне людзей у месцах пазбаўлення волі будзе пры ўмове практычнай дзяржаўнай дапамогі былым вязням па выхадзе на волю, перакананы праваабаронца, які сам прайшоў праз турму. Актуально как в момент нахождения, так и после выхода, поскольку человек все равно он не готов ни морально, ни психологически, ни финансово, ни материально участвовать в жизни общества. Он не может себя найти, и некоторые из осужденных просто испытывают элементарную нужду. Афіцыйная статыстыка сведчыць, што кожны трэці з былых зняволеных учыняе новае злачынства, ды ізноў вяртаецца за краты. Адукацыя і падтрыманне былых вязняў на 10% гэтую колькасць рэцыдываў зніжае. Галина Бакунчык, Белсат. Эстония осудила Россию и подтримала Польшу. Эстонский парламент принял резолюцию про историчную память и фальсификацию истории, где між іншага выказывается стаўленне до российской интерпретации историчных подей, что папярэднічалі другой сусветной войне. У резолюции осуджаются спробы российского боку обвинуватить Польшу, да и іншыя европейские краины у развязании другой сусветной войны. А таксама выказывается падтрыманне Польшчы. У тексте подкрэсліваецца, что другая сусветная война стала вынікам падпісання пакту Молотава-Риббентропа паміж Савецкім Саюзам і гітлераўскай Нямецчынай. Нагодою для прыняцця рэзалюцыі сталі нядаўнія правакацыйныя заявы Расіі. На думку аўтараў дакументу, апраўдваючы пакт Молотава-Риббентропа, пасля падпісання якога адбылася акупацыя балтыйскіх краінаў і падзел Польшчы, Расія стварае грунт для працягу агрэсіўнай палітыкі ў дачыненні суседніх краінаў. Журналісты з метра Лупача не пакаралі за працу без акрэдытацыі. З прычыны недаказанасці спынілі справу, якая датычыла сюжэту на Белсаце. У ім вялося пра неналежна зроблены капітальны рамонт у вёсцы Падсвілле. Суддзя Станіслав Прапук прыняў рашэнне сёння справу спыніць за недаказанасцю. Міліцыянты не змаглі даказаць, што у якую дату я браў інтэрв'ю, Таму справу закрылі. Это год выбараў і пераслед на незалежных журналістаў, асабліва наша канала, будзе толькі ўзмацняцца, і таму трэба быць да гэтага гатовым. Дамагчыся закрыцця справы ўдалося між іншага дзякуючы нядбайнасці міліцыянтаў, якія замест складання новага пратаколу проста змянілі дату ў старым. Сёлета ў журналіста гэта ўжо другая з ліку адміністратыўная справа паводле артыкулу 22.9. Увогуле ж Зміцер Лупач сёлета стаў першым журналістам, якога пакаралі за супрацу з Белсатам. 1134 рублі штрафу прызначыла яму суддзя Пастаўскага раёну Наталля Максімовіч. За сюжэт для гумарыстычнай праграмы суб'ектыў пра вёску Ярэва Пастаўскага раёну. У панядзелак журналісты чакаюць чарговае судовае паседжанне ў Шаркаўшчыне за сюжэт пра дзіцячую пляцоўку. Плюс 20 градусаў. Сонечна. Такое надвор'е ў гэтыя дні ў Егіпце, дзе цяпер перабывае Александр Лукашенка. Там можна паглядзець спадарожнікавае тэлебачанне, тэлеканал Белсат. А таму адмыслова для Александра Рыгоровича мы запісалі адказы шараговых беларусаў на пытанні. Першае з якіх: ці збіраецеся вы наведаць Егіпет? Нет, куда мне ездить? Нет, конечно. Да ну что вы. Не знаю, как очки купить. Дорогие, сильно. Во-первых, небезопасно. Во-вторых, уже возраст не тот. На пенсии много не наездишься. И зарплата не позволяет ездить. Как всегда, все упирается, можно так сказать, в деньги. В Египет есть туры, есть путевки, можно купить. Но у меня, в моем случае, у меня не получается. Конечно, хочется. З'їжджу, а чого? Після візиту президенту можна і з'їздити. Запыталіся мы і пра тое, дзеля чаго Александр Лукашенко паехаў у Егіпет.
Купаться в море за нас за всех, это точно. Можно обычно ездить с горя, отдыхать, отпочивать. Можно сейчас, да. Ко всем буквально визитам я отношусь. Непонятно, для чего все это делается. Все, что бы ни делал наш президент, пока он у власти, ничего не изменится. Машиностроение продвинуть на тот рынок для того, чтобы склады были не заскладированы. Можем сделать билеты не такие танные, как мне все наши белорусы хотели там отпочивать. Наш президент обовязково провезет нечто вельми хорошее для Беларуси, потому что и она переживает сейчас не самые лучшие времена. Море? Может, погоду еще лучше, чем у нас сейчас. А мы зараз гэта праверым. Прагноз надвор'я вашай увазе праз момант. А пасля аб'ектыву запрашаю на размову дня, дзе даведаемся, як у Беларусі шукаюць альтэрнатыву Лукашэнку. Хто, калі не ён? У мяне ж на гэтым усё. Развітваюся да заўтра. Усяго вам самага добрага.